Частка чацвёртая. Эпізод першы. Дрыжыць агонь, як смех крывавы, дрыжыць агонь у цьме густой. У цьме варожай і пустой, як адбыццё даўнешняй славы. І зліўся змрокам дым бялявы над гэтай плямкай залатой. Дрыжыць агонь, як песня жалю, дрыжыць агонь у цьме начной, пад адзінокаю сасной, як плеск апошняй рэчнай хвалі. У мроку нікнуць сонца далі, крычыць сава ў цішы лясной, дрыжыць агонь, як плач прашчальны, дрыжыць агонь, забыты тот, скрозь мрок нямы, скрозь чорны мут, як звон жалобы пахавальны, як песні голас развітальны, як струн дрыгучых ціхі гуд. Гарэў агонь, былі тут людзі, вянок плялі яму з галін. Цяпер загас ён тут адзін. І цёмна стала на тым грудзі, ніхто і ведаць знаць не будзе яго апошніх тут гадзін. Цянюе мрок, густы, як сіта. На месцы тым, дзе быў агонь, і ветер попел знёс нагонь, ад лесу дзьмухнуўшы сярдзіта. І ўсё вакол у цьму спавіта. Гарэў агонь, пагас агонь. Ну, мой милый, хоть и цяжка, што ж, бывай здароў, бывай. Чаму я, чаму не пташка? Полетела б я ў твой край. Ну, хай будзе час прыўдалы, долю добрую спаткаць, каб лёс гэты заняпалы на лёс светлы памяняць. Я ж у думках сваіх буду жычыць шчасцейка табе, каб яно спрыяла ўсюду, каб верх меў ты ў барацьбе. Выйду я в садок вішнёвы, ясны месячык спытаць. Дзе Сымонка, як здаровы, папрашу яго заслаць мой паклон і прывітанне. Сам на месячык зірні, а ў цяжэнькі час блуканні ты наш дом успамяні. Не забудь жа нашай хаты і мяне не забывай. Ну, бывай, будь шчаслівы, будь багаты. Так вось і ён, час развітання. Бывай здаровенька. Бывай, бацьком паклон мой перадай. Дык так, да новага спаткання. І помні, Ганачка, ніколі я не забуду аб табе. Ні ў светлы час, ні ў час нядолі, ні ў смутку, радасці, журбе. Ты мне будзеш запамогай, сіл крыніцаю жывых. Я табе злажу дарогай песню красак веснавых. Меж зялёных нівак поля, дзе калосем звісла жыта, бегала сцежачка сукрыта. Ты глядзеў туды, саколі, ходзіць ветрык на прыволі, носіць шолах мнагадумны, бае казку лес разумны, аб няясным, аб раздолі. Ты глядзіш туды, саколі, дзе імкнецца бег, пуцінкі, не відаць уже дзяўчынкі, дзесь схавала яе поле. Пахаджае ветрык вольны, нібы лічыць ён загоны. Няма хустачкі чырвонай, стаў маркоцін прастор польны. У бязмежным сінім доле віснуць хмаркі, бы пушынкі, сном паўднёвым спяць былінкі. А ты смуцішся, саколі, у той час ён, як ніколі, боль расстання адчуваў. І пустэлей стала поле, лес і гай з ім смуткаваў. І пачула сэрца страту, як не чула ўжо даўно, ні па матцы, ні па брату. Так не смуціцца яно. Слухай, хлопча, што, каханы? Ты тут робіш? Зірк Сімон, госць прад ім неспадзяваны, спужан хлопец і здзіўлён. Па абліччы пан не просты, а з вялікіх знаць паноў. І ў адзенні, так і ў росту, так і ў тоне саміх слоў, за плячыма дубальтоўка, і ладоннік ёй дадан, а шырокі пояс лоўка аціскае крэпкі стан. Боты спрытны, за калені, рог бы чортава рабро. Завяршала ўсё адзенне тое гордае пяро. Вочы грозны і ўладарны, вусы ворагам на страх, а пры ім з найлепшай псярні псіна шворыцца ў нагах. «Апаведай мне, каханы, хто тут граў?» — пытае пан, чарнавусы, надзіманы, шыты золатам жупан. Што сказаць на запытанне? Ну, які тут даць адказ? Вось спатканне дык спатканне. У бяду ляціш якраз. Хлопец топчацца і мнецца, а нарэшце прызнаецца. Я на рамень хлапчука тая панская рука, тая белая кладзецца. Гэта ты граў? Ты, каханы? Хлопцу вочы пан зірнуў, нібы пан той і рахманы, хоць вачыма нейк бліснуў. А ты хто ж такі, каханку? Я вандроўнік, ну, жабрак. Я хаджу ад ганка к ганку, хто дасць хлеба, хто траяк. Ага, так. Ну, хоць за мною. Зрушыў пан, у лес ідзе. А за ім Сымон ступою, лес штось ціхенька гудзе. Хлопец мысліць сам з сабою. Куды ж ён мяне вядзе? Што рабіць са мною будзе? І глядзіць у лес хлапчук, пан спыняецца на грудзі, стрэльбу вешае на сук, хлопцу страшна і цікава. Што замысліў гэты пан? Гэта доўгая халява, шыты золатам жупан. Пан узяў рог пакручасты, пазалочаны, блішчасты. Важна выставіў нагу, галаву крыху адкінуў, ды расправіў грудзі, спіну і ў ражок той. Тру-гу-гу! І пабегла гучна рэха ад сасонкі да дубка і замерла тонкім смехам, мяккім покатам клубка. Чуць заціхлі гукі ў лесе, як ім голасна ў адказ рок дрыгучы раз па раз загрыміў у тым навесе, дзе сучо развесіў вяз. А дзесь збоку, яшчэ далей, грае гучная труба, нібы срэбранаю хваляй з глушчару плыве журба. Пераводзіць хлопец вочы то на пана, то ў гушар, дзе ражок труба якоча. Што рабіць з ім пан тут хоча? Ён, відаць, тут гаспадар. Вось праява негадана, не чакаў такіх навін. Ці не зызнуць лепш ад пана, пакі ён стаіць адзін. Вось джангнуць разок-два лоўка, ды ў кусты пісаць вузлы, але ў пана дубальтоўка, ды сабака, можа, злы. Не, брат, позна валяць з лесу. Два паны і леснікі, уцякаць тут не з рукі. Няма сэнсу, інтарэсу. Пан прысеў на пень дубовы і чакае тут паноў. Ён падняў на хлопца бровы, вочы бліснулі нейк зноў. «Проша сядаць тут, панове», кажа пан у панскай мове, як прыйшлі сюды паны. «Я злавіў у той дуброве штуку добрай дзічыны». На Сымона, як на дзіва, пан паказвае паном, а Сымон стаіць маўкліва. Знаць не трапіць у свой дом. Ой, пан нешта замышляе, закід робячы дзіўны. А мо добры лёс трапляе, дапамогуць тут паны. Ён гадае так і гэтак, ды глядзіць у гушчарняк, як ваўчок, як той аблетак, ды не вырвацца ніяк. А ну, хлопча, мой каханы, пайграй, як ты іграў. Хлопец злёгку задрыжаў і ўзяў скрыпку паслухмяна. Струны звонкія наладзіў, раз, другі смычком правёў і аддаўся ўвесь абладзе, чарам струнных галасоў. Льюцца гукі ў лесной цішы, срэбраплынным ручайком. Лес замёр, стаіць, не дыша, не варушачы лістком. Припынілі спевы птушкі, скрыпцы ім не ўзяць у тон, толькі пчолкі, чмелі, мушкі далучаюць сюды звон. Ён іграў аб тым спатканні, аб дзяўчынцы яснавокай, волі вольнай і шырокай, аб сваім іграў блуканні і аб долі адзінокай. Ён іграў аб родным дому, аб жыцці сваім бязлетным, аб імкненні тым сусветным, што чуваць у буры грому, і стаялі нерухліва і паны, і леснікі. Вусы пан спусціў маўкліва, іх пакусваў канчукі. Дасканала, дасканала, вось дзе талент захаван. Але здольнасць, якіх мала, адгукнуўся адзін пан, а другі маўчаў здзіўлённа, ды ўсхапіўся сакалом, і трактуе ён Сымона белым срэбраным рублём. А пан першы, пан вусаты, да музыкі кажа так: « Ну, каханы мой хлапак, на жупан ты зменіш латы, і ты болей не жабрак, ты ж рабі, што загадаюць. Я бяру цябе ў свой двор. Пан гаворыць, вагу маюць, чэшуць словы, як тапор. Смутна ў лесе, нібы чары, напусцілі тут паны. Дзе ж лятункі, дзе ж вы мары, адабралі всё яны. Мільгатнуўся вобраз Ганны, такі родны і жаданны, і чаму ён не ішоў з ею? А цяпер, гадай, бядой, хлопца штурхнуў хтось рукою. Руку, Галкан, пацалуй. Шыі выгнуўшы дугою, дружна коні дол сякуць, толькі пыл курыць трубою, насустрэч палі бягуць. Адзінокі курганы, вёскі, фольваркі, крыжы, лес смугою чуць засланы, сіняй далі рубяжы. Эх, дарога, як прыемна на арлох тваіх ляцець, не гадаць, бажыць дарэмна, думак клопату не мець. А сказаць: будь што будзе, і не думаць ні аб чым, толькі чуць, як лёгка грудзі дышуць полем веснавым. А ў разлогах аксамітаў дрэвы пышныя ўстаюць, і дрыготка хвалі жыта, плыўка дымныя бягуць. Першы раз скрыпач убогі зведаў гожасць той язды. Эх, дарогі, вы куды ідзяце, куды? Фрагмент другі. Уні замак, бачыш, вежы. Пугаўнём махнуў хурман. А вось тут быў лох мядвежы. Дзікі тут хадзіў кабан, тут пладзіліся і сарны, тут вадзіліся зубры. Эх, бары былі, бары, але ім прайшоў час марны, і ўздыхнуў хурман стары. Можа, вспомніў век пражыты, маладыя свае дні, вечар мрокам апавіты, жыцця зніклыя агні. Гэй вы, конікі малыя, сакалы мае ўдалыя, што прысталі? Ліцы ён падцяў, махнуў, коні шыі заламалі, бы агонь іх жахануў. І панеслі, брычка скача, мягка бубенцы звяняць, ці не песня ў іх бядача, доля горкая адчуваць. А Сымон глядзіць на вежы і на гэты замкаў пых. Эх, чужыя гэта межы, не для іх ён, не для іх. Але трохі і цікава, хоць нагледзецца ўсяго, калі ж кепска будзе справа, хто ўтрымае там яго. А дзянёк у цішы разважанні, на спакой адыходзіць павольна, задуменне ляжыць у блісканні, як той смех, апошні расстанне, як той погляд кахання супольны. І вялікі ж дзянёк у прыгодзе надарыў ён Сымонку багата. Эх, дзе раніца тая зачата? Эх, дзе поўдзень прайшоў яго свята? Эх, дзе вечарам з думкамі ходзіць? А на замку пазалота грае ў чырвані, гарыць. А галота? Дзе ж галота? Сланяецца каля плота. У гразі яна ляжыць, мрок ачнуўся, скулься глянуў і пасунуўся рапліва з таго лесу праз паляну. Насустрэч якраз туману, што з нізіны ўстаў маўкліва, слепавоча, баязліва. Мрок няветлы і зацяты, жмурыць вочы з-пад карэння, уздымае хіп кудлаты, Па палёг раняе латы і край неба чыў суцінні, каб развесіць свае шаты. Хмаркі, неба, лес, зямліца. Усё сціхла, зорыць чутка. Штось замысліў мрок сляпіцца, з горак сходзіць багравіца. Дзесь галосіць плача дудка, будзе сцішна, будзе жутка, калі зляжа ноч чарніца. Замак грозны і варожы, так панура яго вежы. І хоць ён здалёк пахожы на царкву, касцёл, дом Божы. Ды з залучанай адзежы вее чымся злым і рэжа, коле вочы ў падарожжы. Блеск у вокнах, смех фальшывы. Ён не вабіць, ён не грэе, тыя вокны, вочы змея. Пазірае замак скрыва, і ён душыць, гне маўкліва. Куды ж еду, дзе ж я, дзе я? Хлопец думае тужліва. Вось гара, прыціхлі коні. Колы рэжуцца ў пясок, а з гары, як на далоні, разам выплаў гарадок. З яго цэрквамі, дамамі, розных постацей ладоў, з мураванымі сцянамі, з яго купамі садоў, вязаў пышных, паўнацелых, ліп разложыста густых і крыжоў даўно збуцвелых на магільніках старых. Захад шырвана, ружовы, дзень пахованы ўжо ім, бы замерлі яго словы на крыжы, на залатым. І страх нейкі беспрычынны душу хлопчыка абняў, бы ён руку самачынна на той горад падымаў. Ці ж яму палёў дзіцяці, сыну лесу і дарог, на дарозе панскай стаці жыць у замку гарадох. І ў сумонкі прад вачыма ўсталі родныя куты, хата бацькава, радзіма, грушы дзікія, платы. І якая гэта доля, ласкі мацеры не знаць, казкі, песні свайго поля на чужыя памяняць. Дык не век быць пад прыгонам. Ён на свой лад зажыве, думкі ёсць у галаве. Не жартуйце ж вы з Сымонам. А тым часам коні гулка б'юць па бруку капытом, вось масточак і рачулка сітняком і чаратом. Ідуць домікі радамі, за каніцамі, садамі, каля вукал яргіні, ружы кусцікі і мак, і гарошак бледна-сіні між тых красак был прымак. А там далей камяніцы, рынак, крамы, пустыры, манастыр, касцёл, капліца і муры, муры, муры. Ад касцёла іх дарога у бок круто павярнула, на падмурку мільганула постаць нейкага святога. Сутане рукі удзеты, вочы ўзведзены кудысь, бы за грэшны замак гэты шле малітвы ён увысь. Перад імі, як талерка, ціха кругліцца, блішчыць, зяе возера люстэрка, а над возерам стаіць замак грозны, замак хмуры, валы, бойніцы відаць, непрытульна і панура сцены гэтыя глядзяць. Замак умеў адну дарогу, вузкі насып між вады. Тут не выйдзеш як са строгу. Эх, куды папаў, куды? Так Сымонка сам сабою, к замку едучы гадаў, нейкім страхам і жудою гэты замак патыхаў. Вось і ўезд у двор замковы. У мурох, нібы нара, гучна стукаюць падковы, бы дае тут знаць гара, што ўсюды хтось уязджае, госць няпрошаны, чужы. Вось бяжыцца стража злая, калі вораг ты, дрыжы, але зараз ціха стала, грук замёр ад капытоў, а ноч косы расплятае, мрок вылазіць за кустоў. І на ліпы ваўну сцеле іх мяняючы абрыс, нібы з прасніцы кудзеля, гулькі спушчаны на ніз. Ціха ў замку і нялюдна, бы ён вымер, бы пусты, сном заснуўшы неабудна, як той волат закляты. Ды дарожкі усе ў парадку і праведзены пад шнур, гожы клумбачкі і градкі розных выглядаў фігур, і такі ідзе дух пахучы, чуть-чуть ветрык патыхні, а там, здесь у старыне, то потохне, то мільгні Нейкі блеск, агонь бягучы. Дзіўна ўсё пад гэтым мрокам, без канца вялікі двор, не акінуць яго вокам, шырыня, разгон, прастор. Брычка двойчы павернула, тры ўжо мосціка мінула і спынілася. Канец. Ну, пабудзь жа тут, хлапец, я на момант невялічкі ў кантору забегу, я там, на рагу. Ліст аддам, Хурман злез з брычкі, дзе ногі распраўляе, бо дарога ж немалая, хлопцу ж сцешана з непрывычкі. Знік Хурман у сутуненні, і заціхлі яго крокі, а Сымонка адзінокі ловіць зыкі ў натужэнні. Ды ўсё ціха, дзесь блізютка прамелькнуў кажан вушасты, у кустох лісток зашастаў, нешта піскнула ціхутка. Тыя ж дрэвы, небазданні пазіраюць грозна, строга, бацікуюць на малога у маўклівым разважанні. Тут знаёмы толькі зоры і прыветны з ім лагодны, той жа вобраз мілы, родны, той жа блеск іх у прасторы. Ша, ідуць, замёр хлапчына, глуха тухкае Хурман, а за ім ідзе мужчына, незнаёмы нейкі пан. Ну, сказал Хурман, злазь, сынку, тут табе і хлеб, і дом. Дык служыш цяпер паном. Што ж, у добрую часінку. І спытаўся пан замковы: Гэта ён, музыка, і ёсць? Ён самы, ягамосць. Ну, сынок, бывай здаровы. Злез Сымонка і са скрыпкай за ягомасцем ідзе. Пан ягомасць паліць піпку, сам сабе пад нос гудзе, а калёсы мерным стукам, коні гучным капытом адклікаюцца адгукам, як апошнім тым звяном, што злучала хлопца з полем і з прасторамі лугоў. Зашчымела сэрца болем. Зноў чыясь чужая воля, улада новых абцугоў. Колькі крокам шлі маўкліва, потым пан пачаў пытаць, з насмяханнем і жартліва, дзе вучыўся хлопец граць, як натропіў ён на князя, як дабіўся ласкі там. Ды яму ва всякім разе трэба помніць, што ён хам, і з сабою пан мармоча. Ну, пабачым, што зажог, як ён заўтра засвяргоча, і капусту, і гарох. Хлопец толькі гляне скосу. Ой, відаць, нягодны гад, хоць цяпер бяжы назад, але сціхнуў шум калёсаў. Ён адзін тут з гэтым панам, і куды ён завядзе, лепш памерці пад парканам, чым служыць такой брыдзе. Але ідзе за ім пакорна. Штось заныла на душы, як і ночка, думкі чорнай толькі зорачкі ў вачы над панурым замкам зяюць, блеск іх ветла так дрыжыць, зоркі хлопцу спагадаюць. Ну што ж, трэба тут пажыць. Вось і домак мураваны, выплыў раптам за раслін. Ну, шапенты калашманы, ты тут будзеш не адзін. Там пры кухні жывуць людзі, як і ты усе яны. Там прыпынак табе будзе. Заўтра знімем лахманы, там і ложак ёсць свабодны. Раздзявайся, спі ўсю ноч. Калі з часам ты галодны, дык на кухню сам заскоч. Адчыніў Сымонка дзверы і адразу крок спыніў. Такой чыстыя кватэры ён не бачыў і не сніў. Ну, зусім пакой, прасторны, светлы, чысты, пабялян. Ніжай столік, пасак чорны, мусіць, пальцам правёў пан. На адной сцяне рысункі, хтось наклеіў іх з газет, роўна цягнуцца, як стрункі. То не рабінаў партрэт, непакой таго зладзюгі, воч не зводзіць ён сцяны. Калі так жывуць тут слугі, то ўж як жывуць паны.